Вітаю, сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Дыскі з новай Assassin's Creed трапілі геймерам за месяц да рэліза. Нарэшце з'явіўся першы геймплей новай Fable, а клоны астранаўта з польскай гульні The Altas у новым відэа ад распрацоўшчыкаў гуляюць у The Altas. Перад пачаткам праверце падпіску на канал, ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Assassin's Creed Shadows з'явілася ў сетцы яшчэ за месяц да афіцыйнага рэліза. Карыстальнікі публікавалі скрыншоты і відэа з геймплеем, сцвярджаючы, што набылі гульню онлайн. На адным з амерыканскіх аўкцыёнаў прадавалі некалькі копій гульні па $100 за кожную, першым аб'явы былі выдалены. Нягледзячы на хуткае блакіраванне, у Twitch з'явіліся некалькі трансляцый Assassin's Creed Shadows, якія аператыўна выдаляюцца. Афіцыйны выхад гульні запланаваны на 20 сакавіка 2025 года. Распрацоўшчыкі не адразу, але прызналі факт даступнасці некалькіх копій геймерам. Яны папярэдзілі, што гульня ўсё яшчэ паліруецца, і той геймплей, які вы можаце ўбачыць, не адпавядае апошняй версіі. Як канкрэтна дыскі трапілі камусьці ў рукі, пакуль не зразумела. Гэта сітуацыя стала яшчэ адной праблемай для Ubisoft, якая без таго сутыкнулася з цяжкасцямі пры распрацоўцы і маркетынгавай кампаніі гульні. Нягледзячы на гэта, яны запэўніваюць, што папярэднія заказы адсочваюцца надзейна, а іх колькасць адпавядае ўзроўню Assassin's Creed Odyssey, другой па поспеху часткі франшызы. Нагадаем, што першыя папярэднія агляды былі станоўчымі, хваляць гісторыю, двайны падыход да персанажаў і агульную якасць гульні. Раней Assassin's Creed Shadows двойчы пераносілі спачатку з лістапада на 14 лютага, а затым на 20 сакавіка. Гэта гульня важная для Ubisoft не толькі як першая паўнавартасная частка серыі з 2020 года, але і як шанец палепшыць фінансавае становішча кампаніі пасля шэрагу няўдач. Рэліз Fable ад Playground Games і Eidos Montreal планаваўся на 2025 год, але ў адным падкасце кіраўнік Xbox Game Studios паведаміў аб пераносе гульні на 2026. Як ён адзначыў, у Xbox задаволены прагрэсам распрацоўшчыкаў, але ўсё роўна вырашылі даць ім дадатковы час. Цытата: «Уявіце якасць графікі, якую можа прапанаваць Playground Games. Плюс надзвычайны геймплей і брытанскі гумар. Іх версія Альбіёна створана пад натхненнем ад таго, што было раней, але прапушчана праз прызму уласнага бачання. Шчыра кажучы, у іх атрымліваецца самая прыгожая версія Альбіёна, якую вы маглі ўявіць». Канец цытаты. Адзначым, што раней распрацоўшчыкі з Playground Games працавалі выключна над серыяй Forza Horizon. На гэтым падкасце нам нарэшце паказалі геймплей пры альфы Fable. На футажах гераіня ходзіць па горадзе, скача на кані, змагаецца з рознымі істотамі і устанаўлівае пастку. Ну і вядома, да ўсяго гэтага мутузіць курэй. А вось па словах аднаго інсайдера, перанос звязаны не толькі і не столькі з тым, каб даць распрацоўшчыкам больш часу на паліроўку гульні, колькі таму, што кампанія плануе выпусціць Fable, акрамя як на ПК і Xbox, яшчэ і на PlayStation 5, што адпавядае новай стратэгіі Microsoft па мультыплатформенасці. Летом 2025-го з'явіцца дадатак да Souls-like Lies of P Overture. Кампанія прадставіла трэйлер яшчэ 2 тыдні таму, а цяпер выпусціла і сюжэтнае відэа. Вы адшукаеце артэфакт, які перанясе вас у мінулае, у часы, калі марыянеткі яшчэ не ўчынілі разню ў крацы. Вас чакаюць змрочныя таямніцы, звязаныя з дзіўнымі адкрыццямі, стратамі і помстай. Прынятыя ў DLC рашэнні паўплываюць на мінулае і сучаснасць свету Lies of P. Дапаўненне намячаецца немалое, яно ўвядзе ў гульню раней невядомай лакацыі, у тым ліку раскошныя асабнякі і злавесныя разваліны. Усюды гойсуюць бязлітасныя, небяспечныя і нават велічныя ворагі, уключаючы босаў. Дадатак таксама прапануе новы арсенал зброі і рук легіёна. Сама гульня даступна на асноўных платформах і сервісе Game Pass, у тым ліку у Беларусі. У свежым трэйлеры польскай The Altas пра клонаў захраслага на чужой планеце астранаўта каманда 11-Bit Studios вырашыла своеасабліва праламаць чацвёртую сцяну. Ян і яго копіі Яны праходзяць тую же The Altas. У самой гульні просты працоўны Ян Дольскі затрымаўся на смяротна небяспечнай планеце. Каб пакінуць яе, ён стварае розныя версіі сябе, спадзяючыся на прынцып «адна галава добра, а дзве лепш». Аднак нават у рамках такой адказнай і смяротнай місіі ўзнікаюць моманты
зацішша. Яны скарысталіся гэтым выпадкам, каб пагрузіцца ў гульню. Кожны з альтараў па-свойму рэагуе на тое, што адбываецца, і ўсе яны лезуць пад руку са сваімі парадамі. Даследаванне акружэння, будаўніцтва базы і гэтак далей. На кожнае дзеянне, хоць бы ў аднаго з альтэрнатыўных янаў, знойдзецца каментарый. Праз гэта відэа распрацоўшчыкі даносяць да нас асноўную ідэю гульні. Ужыцца ўсім разам будзе вельмі складана, бо кожны клон, створаны найлепшым чынам для канкрэтных задач, будзе мець і адрозныя ад іншых меркаванні і рэакцыі. І ўсім трэба неяк дамовіцца паміж сабой, каб місія не правалілася. The Altos рыхтуецца для ПК і кансоляў, а таксама патрапіць у падпіску Game Pass. Гульню ўжо пераносілі на канец гэтага года, так што спадзяемся, паўторна дата рэліза не пасунецца яшчэ далей. Праект і яго дэмка даступны ў Беларусі. Hazelight Studios, стварыўшая тытулаваную It Takes Two, рыхтуецца да выхаду новай кааператыўнай фантазіі Split Fiction на пачатку сакавіка. Размешчаная ў Стакгольме, студыя, нягледзячы на свой поспех, захоўвае сціплы офіс і вельмі прыязную, а часам і сямейную атмасферу ўнутры. Далей будуць вытрымкі з артыкула пра Фарэса, заснавальніка, і яго кампанію. Праект Split Fiction развівае фармат кааператыўных прыгод Hazelight і выкарыстоўвае смелы падыход да разнастайнасці геймплея. Гульцоў чакаюць скэчкі паміж навукова-фантастычным і фэнтэзійным сеттынгамі з зусім рознымі механікамі на кожным узроўні. Фарэс разважае пра гэта ў кантэксце кінематографа. Калі ёсць велізарная, вельмі затратная сцэна, то чаму б не выкарыстоўваць яе паўторна? А таму, што яна будзе ўжо не такая крутая, лічыць кіраўнік студыі. Фарэс называе самым складаным баланс ідэй. Іх шмат, але кожную трэба абдумаць, адкінуць, а калі яна дадаецца, то важна дамагчыся добрай прапрацоўкі і адпаліраванасці. Прататыпы ствараюцца даволі хутка, але давесці іх да ўзроўню, калі яны будуць прыемнымі на вобмацак, гэта самае складанае. На думку журналіста Video Games 24/7, Split Fiction павінна стаць адной з самых дзіўных гульняў года. Але на ёй Фарэс не спыніцца, у яго ўжо ёсць ідэя для наступнага праекта. З моманту рэліза вядомай It Takes Two штат студыі вырас з 60 да амаль 90 чалавек, але Фарэс не плануе пашырацца далей. Ён мае намер захаваць цяперашні памер і творчы падыход Hazelight, адпрэчваючы ў тым ліку мікратранзакцыі і мадэлі гульняў сервісаў. З яго слоў, гэта чырвоная лінія, такога ніколі не будзе ў праектах ад яго студыі. Сама Split Fiction убачыць свет 5 сакавіка на ПК і кансолях. Да гэтага заяўлены кросплей, а для гульні ў 2X патрэбіцца ўсяго адна копія. Тут працуе сістэма бясплатнага запрашэння. Праект недаступны ў Беларусі. Іншыя рэгіёны 50 еўра, 220 злотых і 1300 грыўняў. Пяройдзем да рэліза бліжэйшых дзён. Ужо сёння, 28 лютага, выходзіць Monster Hunter Wilds. У цэнтры сюжэта адмысловая даследчая каманда, якая адправілася вывучаць забароненыя землі. Галоўнаму герою трэба будзе паляваць на монстраў, выкарыстоўваючы 14 відаў зброі, ад мячоў да аўтаматычных арбалетаў. З цікавых механік, рэжым фокусіроўкі, ён пазначае ў ворага раны і ўразлівыя часткі цела, удары па якіх наносяць большыя пашкоджанні. У гэтай стойцы пратаганіст робіцца больш дакладны ў атацы і абароне. Дастаткова проста накіраваць камеру на монстра. У нас з'явіцца новая ездавая жывёла, якая не толькі дапаможа ездаку дабрацца да монстра, але і дазволіць выконваць дзеянні на хаду. Можна вастрыць зброю, збіраць рэсурсы і выкарыстоўваць прашчу прама ў сядле. Акрамя таго, звярушка нясе дадатковую зброю. У гульні ёсць цыкл змены дня і ночы, а таксама дынамічнае надвор'е. Акрамя таго, распрацоўшчыкі абяцаюць нешта накшталт экасістэмы. Дзеянні монстраў могуць уплываць на паводзіны іншых насельнікаў забароненых зямель, што можа як згуляць на руку паляўнічаму, так і стаць перашкодай пры высочванні здабычы. У лютым адбыўся другі бета-тэст гульні. Першы прайшоў у лістападзе мінулага года і сабраў рэкордныя 460 тысяч онлайну. Другі меней, але таксама немала, 250. Да гэтага ўсяго была маса станоўчых водгукаў. Новая гульня ў знакамітай серыі пра паляванне на пачвар выходзіць 28 лютага сёння на ПК і кансолях. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны 70 еўра, 300 злотых і 2000 грыўняў. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!